Як гучаць медыцынскія тэрміны па-беларуску, ведае мой сённяшні суразмоўца, пісьменнік і педагог Віктор Варанец. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Віктор Іванович, ну вось, ведаеце, калі я нарыхтаваўся да сустрэчы з вами, я спачатку подумал, что вы медик, что вы доктор. Усе книжки, так сказать, на медицинские темы, и я нават, может быть, и не сомневался, оказывается, вы филолог. Яким чином у вас з'явилось жаданне и імкнення ось писать книги на белорусской мове на всякие медицинские темы? Аднойчы мне вельмі добра пашанцавала. Я трапіў працаваць у медыцынскі універсітэт і выкладаць медыцынскую тэрміналогію. Але хутка зразумеў, што тэрміналогіі як такавой няма. І не тое, што яе трэба выдумляць, яе трэба проста было аднавіць, знайсці тую, што з цягам часу мы як бы забылі, згубілі. Вось. І гэты працэс так неяк захапіў мяне, што спачатку напісаў такі невялікі руска-беларускі медыцынскі слоўнік, падняў шэраг крыніц гістарычных слоўнікаў, а потым зацікавіў студэнтаў, яны пачалі дапамагаць, і ў выніку у агульнай колькасці выйшла каля дзесятка розных слоўнікаў медыцынскай тэматыкі вось па розных аспектах. Ну, вы ведаеце, калі мы размаўлялі з прафесарам, доктарам навук, 93-гадовым Александром Александровичем Рацішэўскім, які выкладае да гэтага часу ў медыцынскім універсітэце ў Мінску, ён сказаў, што яшчэ ён чытае лекцыі на беларускай мове, а вось у прынцыпе, ну, напэўна, ёсць такія меркаванні, ну, навошта медыкам ведаць тэрміны на беларускай мове, бо ў жыцці, можа быць, гэта не спатрэбіцца. На працягу апошніх гадоў 20 вось ідзе такая дыскусія, трэба ці не трэба. Але па нашых апытах прыкладна 85% студэнтаў лічаць, што трэба, паколькі тытульная мова тытульнай нацыі гэта беларуская, і калі мова ахоплівае розныя галіны жыцця, гэта гаворыць пра яе багацце, пра яе паўнавартаснасць. Доктар павінен быць гатовы, што раптам з ім хтосьці загаворыць па-беларуску, і трэба апеліраваць таксама і лексікай, а не развесці рукамі. Ну а па-другое, гэта ж цікава, гэта узняць свае карані, даведацца, што была і такая галіна мовы у нашых продкаў, яны выкарыстоўвалі яе. Скажыце, калі ласка, вот калі вам вот прыйшла мова беларуская, таму што вы філолог, вы свядома паступілі на філалагічнае аддзяленне, на філалагічны факультэт Гродзенскага універсітэта, вот як вот вы сталі філолагам? Можа, гэта крышку будзе банальным, але ведаеце, у 10 класе мне ў рукі трапіла кніжка Владимира Караткевича «Дикое поляванне короля Стаха». Я гарадзенец, але гарадскі гарадзенец. І у нас ставіліся да беларускай мовы не так крышачку, як да сялянскай вясковай мовы. Але прачытаўшы гэтую кніжку на беларускай мове, я настолькі захапіўся, што я сеў за самастойнае вывучэнне беларускай мовы, хаця ўжо заканчваў школу, і неяк захацелася вось працягнуць гэтае навучанне. А тады быў у нас на філалагічным факультэце рускае аддзяленне і змешанае руска-беларускае аддзяленне. Чыста беларускага не было, вось я паступіў на гэтае руска-беларускае аддзяленне, ну і далей ужо як бы так трапілі мне выдатныя педагогі, Пяткевіч Алексей Михайлович, вось Янковскі, потым Лепішаў, і ўжо я быў вельмі задаволены, што вось так трапіў на патрэбнае аддзяленне ў патрэбны зноў жа час.
літаратурай, калі вы вот практычна зацікавіліся, таму што я ведаю, што акрамя ўсяго іншага вы друкуецеся, я чытаў вас і ў полымі, і бачыў вашу кніжку, якую выпусціла выдавецтва «Эверсеф», якое разам з Саюзам пісьменнікаў «Скарбы беларускай сучаснай літаратуры». Вось, калі вы літаратурай заняліся? Літаратурай так па-сапраўднаму я заняўся, можа, гадоў 15 назад. Неяк зноў жа захапіў мяне такі жанр, як гістарычная літаратура менавіта пра Гродно. Ведаеце, чамусьці, не ведаю нават чаму, з дзяцінства нас з сябрамі заўсёды цягнулі. Мы жылі ў такім паўвясковым раёне Пересілка. Это прыватны сектар, там засталіся дамы, карацей кажучы так, жылі як на вуліцы. Былі прадстаўлены самі сабе, але кожную вольную хвіліну мы хадзілі на замкавую гору да каложы. І вось вакол гэтай каложы і гулялі, потым падраслі, і сядзелі, і песні спявалі, там, вось, і ў каханні прызнаваліся. Неяк мы так ужо пазней сабраліся з сябрамі, кажам, слухайце, мы ж большую частку часу правялі каля каложы. Чаму? Хтосьці падаў такую ідэю, што, ведаеце, ёсць месцы магніты, якія падсвядома прыцягваюць, дзе табе неяк утульна, добра, і вось па-сяброўску ты размаўляеш з усімі. На маю думку, месца ў Гродні шмат, але вось маё месца – гэта Каложа. Гродно. Наш горад, таму што гэта сапраўды вялікая скарбніца і розных таямніц, і розных здарэнняў, і нейкіх такіх фантастычных, неверагодных паданняў. І захацелася вось гэта ўсё расказаць тым, хто ніколі не быў у Гродні. Ну, я комплименты Гродно не буду говорить лишний раз, потому что с каждым своим суразмовцем с Гродно я начинаю вспоминать годы своего детства, я вспоминать начинаю то, что мне подобается в Гродно, и я просто не хочу повторяться. Тем больше только я вот скажу, что была у нас суразмовца Ольга Ализар, и я коллезе говорил, и она мне написала лист потом, что проехала с мужем по тем маршрутам старого Гродно, про який я розказував. Бачите, як добре. Але ви розумієте, мені хотілося б сказати ще про студентів. От «Медицинський вестник», газета, яку узначалює так само цікава поетка, цікавий літератор, драматург Тетяна Сівець, розмістила, от я там бачив, вірші студентів вашого об'єднання «Катарсіс», так? Так. Вот, як было створано гэта аб'яднанне, яно ж, по-моему, больш за 20 гадоў яму, так? Так. У 1999 годзе некалькі студэнтаў звярнуліся да мяне з просьбай дапамагчы стварыць літаратурнае аб'яднанне. Яны пісалі вершы, ім хацелася нейкую такую суполку ўтварыць. Вось. Мы яе стварылі, мы пачалі друкавацца, і ўрэшце вось гэта стала такая моцная суполка. У нас быў рэкорд 42 чалавекі, вось, хаця гэта ўсё медыкі. І далей мы пачалі ўдзельнічаць у розных конкурсах, і такі раз на 2 гады праводзіцца конкурс аўтограф. Гэта рэспубліканскі конкурс студэнцкай моладзі літаратурны. Апошнія гадоў 10 вось «Катарсіс» стаў адным з пераможцаў рэгулярных. Далей, наколькі я потым даведваўся, вось нашы выпускнікі пайшлі працаваць у практычную медыцыну і, скажем, не сталі пісьменнікамі, але для сябе, для свайго асяроддзя яны працягваюць пісаць. І сёння вось клуб як бы вядомы паўсюль, і выпушчаны 5 літаратурных зборнікаў, праводзіліся літаратурныя конкурсы клуба «Аўтограф», таму мы так досыць трывала стаялі на нагах і адсвяткавалі 25 гадоў. Ну, вось у нашай праграме адной мы сустракаліся з тым чалавекам, які працуе таксама у вашай навучальнай установе, у бібліятэцы, малады паэт, пісьменнік Андрей Дорожкін. Ну вот што вы можете сказаць пра яго? Вы ж усё-такі у адной установе працавалі. Андрэя я ведаю яшчэ да таго, як ён пачаў працаваць у медыцынскім універсітэце, бо ён удзельнічаў у літаратурным конкурсе нашага клуба. Першыя яго спробы былі не вельмі ўдалыя, але так было бачна, як ён набірае моцы, вось, прафесіяналізму.
А потым урэшце ён дабіўся свайго, ён стаў пераможцай нашага адкрытага літаратурнага конкурсу. І мне ўдалося неяк з ім ужо бліжэй пазнаёміцца, пагаварыць. Это вельмі такі перспектыўны, вельмі цікавы паэт, ён жа і празаік, і ўвогуле цікавы разнастайны чалавек, які не стаіць на месцы, яму сапраўды цікава і захапляльна ўсё. І што самае прыемнае, за што б ён не браўся, у яго неяк так усё атрымліваецца. Што ж, прыемна гэта слухаць, таму што нашы суразмоўцы, пра іх, калі гавораць хорошае, гэта заўсёды прыемна слухаць. Ну і яшчэ такое пытанне, напэўна, вы спрабавалі сябе ці спрабуеце ў драматургіі? Сапраўды, некалькі гадоў назад нешта захацелася паспрабаваць сябе і ў драматургіі, пачаў пісаць п'есы. Некалькі разоў удалося стаць прызёрам там розных і ў Расіі конкурсаў драматургіі. Але самае галоўнае, што чамусьці мне самому падабаецца гэты новы жанр у сваёй творчасці, і час ад часу пішу п'есы. Вы, скажем, далучыліся да гэтых кніг на медыцынскія тэмы. Вы самі можаце аказаць першую медыцынскую дапамогу, вы самі можаце нешта зрабіць як доктар, як фельчар. Ну, абавязкова. Усё ж такі я адпрацаваў у медыцынскім універсітэце 32 гады. У добрым кантакце з прафесійнымі дактарамі, дзесьці штосьці пачуеш, дзесьці камусьці перакладаеш там аўтарэфераты па навуковых працах, потым са студэнтамі таксама прысутнічалі на практычных занятках. То есть я не доктар, але так штосьці ў галаве засталося. То есть сваю практыку пакуль не адкрываю. Ясна. А калі гаварыць пра тое, што, скажам, філалогія, літаратура, гэта ваш крыж на ўсё жыццё? Ну, я мяркую, што так, ведаеце, кажуць, пашанцавала таму, хто знайшоў сябе ў прафесіі. Я працаваў і ў вясковай школе, і ў гарадской гімназіі, і ў медыцынскім універсітэце. І нават у свой час давялося крышку выкладаць у духоўнай семінарыі каталіцкай. Але гэты працэс, ён вельмі такі удзячны, скажем, на сваёй перспектыве, бо я неяк палічыў, што праз мяне прайшло каля 13 000 студэнтаў, медыкаў ва ўніверсітэце. Калі праз некалькі гадоў ты сустракаеш сваіх вучняў, і яны кажуць словы ўдзячнасці, то гэта ўжо дарагога варта. Тым не менш, конечно, гэтыя сустрэчы радасныя, але каб іх менш было па той прычыне, што трэба звяртацца да дактароў. Яны кажуць, лепш на нейтральнай тэрыторыі. Ну і жанчынам мы зараз задаём пытанне, у чым жаночае шчасце. Але не толькі ў жанчын, я спадзяюся, ёсць шчасце, сямейнае шчасце, асабістае шчасце. У чым для вас шчасце такое, ну, скажам, чалавечае? Перш за ўсё, гэта, безумоўна, мая сям'я, моя жонка Валянціна, якая, дарэчы, настаўніца, мой сын Артём, які зараз працуе загадчыкам аддзялення ў бальніцы. То есть ён як бы працягнуў тую медыцынскую частку, якую не дацягнуў я. Другое, гэта мае сябры. Ну і, пэўна, трэцяе, гэта мая праца, якая, хоць я ўжо і на пенсіі, але ўсё роўна прыцягваю, якую кінуць канчаткова практычна немагчыма. А можа быць, я ўсё-такі не задаў таго пытання, якое б вы хацелі, каб я вам задаў? Скажам, такое дзіцячае пытанне. А пра што ты марыш? Ну, яно дзіцячае, але для кожнага чалавека яно важнае. Мары, яны ёсць, яны прыходзяць і нікуды не дзенуцца. І моя такая адвечная мара, каб сёння людзі зноў вярнуліся да 60-х, 70-х гадоў і пачалі чытаць. Як бы там ні было, і зноў жа, як не было банальна, кніга, як нішто іншае, робіць чалавека лепшым. А калі чалавек чытае добрую літаратуру, то ён сапраўды абавязкова будзе лепшым. І дактары мне, тыя нашы выпускнікі, не расказалі. Мы пачалі пісаць і адчуваем, што ўжо у цябе не павернецца язык там
пасварыцца з пацыентам, вось, або дрэнна зрабіць сваю працу. Бо вось нейкая такая ўнутраная культура, яна ўжо пачынае цябе прыціскаць. Таму дай Бог, каб усе пачалі чытаць добрую літаратуру. Да. Гэта як у песні Высоцкага, значыць, добрыя кніжкі в дзяцінстве. Што ж, я жадаю вам, каб вашы поспехі былі далейшыя, каб вось вашы мары здзейсніліся. І гэта мары, канешне, тыя, якія для кожнага чалавека вельмі важныя, таму што і чытанне, і мова, і вучні, гэта ўсё вельмі важна і істотна. І я нагадаю нашим тэлегледачам, што сённяшнім маім госцем быў педагог, пісьменнік, лексікограф Віктор Варанец. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.